У выніку злачынных дзеянняў ашуканцаў грамадзяне страцілі больш за 150 тысяч беларускіх рублёў. Па-ранейшаму адным з самых актуальных спосабаў выманьвання грашовых сродкаў у грамадзян застаецца падстава дэкларавання. У выніку такога падману за тыдзень жыхары вобласці пазбавіліся звыш 19 тысяч рублёў. Больш за 2500 грамадзяне перадалі ашуканцам пад маркай набыцця тавараў у сетцы інтэрнэт на розных гандлёвых пляцоўках. Благодаря целенаправленной профилактической работе на территории Гомельской области удалось предотвратить ущерб, причиненный преступлением, в размере более 80 тысяч белорусских рублей. На прошедшей неделе под видом сотрудников Департамента финансовых расследований мошенники во время телефонной беседы убедили жителя Ельского района установить приложение удаленного доступа к телефону. После чего, осуществив несанкционированный доступ к его банковскому счету, похитили свыше 45 тысяч белорусских рублей. Праваахоўнікі раяць, перад тым, як рабіць пакупкі ў інтэрнэце на гандлёвых пляцоўках, уважліва вывучыць рэквізіты адрасата і спосабы аплаты. Ні пад якой падставай не пераходзіць у іншыя месенджеры і па спасылках для здзяйснення плацяжу і афармлення дастаўкі.